Дзякуй вялікі. Вітаю ўсіх, шаноўныя калегі, паважанае спадарства, нашыя гледачы на Ютубе. Кабінетнай рады у нас сёння адно пытанне, заяўленае фракцыяй еўрапейскі выбар, да якой я акурат чальцом якой я з'яўляюся. У нас у павестцы сёння абмеркаванне пытання неабходнасці стварэння інстытута ўпаўнаважанага па правах грамадзян Беларусі. Фракцыя еўрапейскі выбар прапанавала дакумент, які падрыхтавала незалежная экспертная група для разгляду Координацыйнай радай. І я перадаю слово Валеру Мацкевічу, каб увесці ў тэму і распавесці, што гэта такое, што за ініцыятыва. Калі ласка. Дякую. Дякую, вітаю вас, паважаныя калегі. Таксама вітаю ўсіх беларусаў, якія цяпер назіраюцца за нашым паседжаннем. Мы з вами живем у той рэчаіснасці, калі дзяржаўныя механізмы, якія былі створаны для абароны правоў чалавека, па факце з'яўляюцца дэмакратычнай сілы, па сутнасці вымушаны браць на сябе вось гэтую адказнасць па абароне правоў грамадзян і садзейнічаць справядлівасці праз тыя існуючыя інструменты, якія мы маем. Шмат зроблена, шмат робіцца, як праваабарончымі арганізацыямі і фондамі падтрымкамі, так і палітычнымі лідарамі і нашымі інстытуцыямі. Усе мы робім важную працу, і тут я хочу падзякаваць кожнай і кожнаму, хто спрычынаецца да абароны правоў беларусак і беларусаў. Пры гэтым я мушу шчыра адзначыць, што праблем не становіцца меней. Не ўсе з іх вырашаюцца так, як па шчырасці нам бы хацелася. І менавіта з гэтай прычыны, як мы адзначылі у нашым абгрунтаванні неабходнасці стварэння інстытута ўпаўнаважанага па правах грамадзян Беларусі, з якімі кожны з чальцоў Координацыйнай рады, як в прынцыпе з праектам палажэння па ўпаўнаважаным па правах грамадзян Беларусі, мог ужо азнаёміцца за апошні дзень. Такім чынам, фракцыя еўрапейскі выбар прапануе заснаваць інстытут ўпаўнаважанага па правах грамадзян Беларусі у якасці новага для нас, але насамрэч добра вядомага ў дэмакратычным свеце механізма, які дапаможа зрабіць нашы намаганні больш сістэмнымі, больш скаардынаванымі і, я перакананы, эфектыўнымі. Рэзюмуючы, я лічу таксама важным адзначыць, што стварэнне такога інстытута адкрывае для нас новыя магчымасці для супрацоўніцтва з міжнароднымі арганізацыямі, такімі як Міжнародная асацыяцыя амбудсменаў, Еўрапейскі амбудсмен, а таксама з праваабаронцамі іншых краін. Гэта, безумоўна, дапаможа прыцягнуць дадатковыя механізмы, якія нам зараз так неабходныя, абароны правоў, і у тым ліку выкарыстоўваць вядомыя люксембургскія рашэнні і іншыя юрыдычныя інструменты Рады Еўропы. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Валер. З намі сёння знаходзіцца спадар Александр Дабравольскі, палітычны саветнік Святланы Ціханаўскай, які з'яўляецца адным з распрацоўшчыкам гэтага праекту, і мы запрасілі яго сёння ў якасці эксперта, каб прадставіць праект больш дэтальна, як чалавека, які непасрэдна стаяў за гэтай ідэяй. Спадар Александр, калі ласка, вам слова. Дякую, вітаю ўсіх. Відавочна, што зараз у Беларусі дзяржава не падпарадкавана грамадству. Відавочна, што яна не толькі не служыць грамадству, але часам і ваюе супраць грамадства. І мы гэта бачым і ў Беларусі, і у адносінах беларускай дзяржавы да беларусаў за мяжой. І таму відавочна, што трэба ствараць магчымасці для абароны правоў грамадзян Беларусі. Канешне, у самой краіне, у самой Беларусі цяжка знайсці такія эфектыўныя механізмы, але можна і трэба іх шукаць. За мяжой
мы бачым, што да беларусаў шмат увагі, шмат інстытутаў розных краін, якія могуць і хочуць дапамагаць беларусам, якія змагаюцца за тое, каб вярнуць дзяржаву пад кантроль грамадства. І вось менавіта па гэтай логіцы мы прыйшлі да высновы, што трэба стварыць такі незалежны інстытут, які будзе падпарадкаваны толькі грамадству і справаздачыцца перад каардынацыйнай радай па нашай ідэі, які будзе заснаваны каардынацыйнай радай у супрацы з іншымі дэмакратычнымі інстытуцыямі, менавіта з аб'яднаным пераходным кабінетам і офісам Святланы Ціханаўскай, для таго, каб дапамагаць беларусам адстойваць свае правы. Гэта інстытут, які мае добрую устаноўчую практыку ў розных дзяржавах. Прадстаўнік у Польшчы гэта рэчнік праў абытэльскіх, напрыклад. Гэта прадстаўнік, які з'яўляецца абаронцам правоў, да якога можна звярнуцца, які можа выкарыстоўваць свой аўтарытэт, свае паўнамоцтвы, свае магчымасці для таго, каб тым людзям, якія звяртаюцца, ці арганізацыям, якія ў абарону людзей звяртаюцца да паўнаважанага па правах чалавека, як звычайна ён называецца, каб была аказана дапамога. Гэта дапамога, відавочна, будзе новай магчымасцю, таму што праваабарончыя арганізацыі вядуць вялізную працу, каб дапамагаць людзям, аднак у іх свая сфера дзейнасці, а упаўнаважаны па правах грамадзян Беларусі можа выкарыстоўваць юрыдычныя магчымасці, такія, як выкарыстоўваюць і еўрапейскі амбудсмен, і амбудсмены розных еўрапейскіх краін, і не толькі еўрапейскіх. І тут можна атрымаць адпаведны статус, можа быць не адразу, але мы шмат чаго стваралі беспрэцэдэнтнае, і яно працуе. Я магу сказаць, што і каардынацыйная рада гэта такі орган, які не меў такіх дакладных прэцэдэнтаў, каб розныя прадстаўнікі дэмакратычных сілаў грамадзянскай супольнасці аб'ядноўваліся на намаганні, узгаднялі свае дзеянні. І такім чынам, каб мы атрымалі статус, які б мог забяспечыць супрацу з амбудсменамі самых розных краін, палажэнне, якое мы хацелі б вынесці на ваше абмеркаванне і прыняцце ў перспектыве, распрацавана з удзелам розных юрыстаў, большасць з іх не публічныя асобы, таму я не магу называць іх прозвішчы, але прадстаўляю зараз гэту групу на гэтым паседжанні. І гэта палажэнне распрацавана з улікам прапаноў міжнародных арганізацый па заснаванню нацыянальных праваабарончых інстытутаў, і у прыватнасці з рэкамендацыямі Рады Еўропы на супрацоўніцтва, з якой можна разлічваць. І такім чынам мы маглі стварыць дадатковыя і, я спадзяюся, эфектыўны механізм для таго, каб беларусы маглі атрымліваць дапамогу у сваёй краіне, што цяжка, але гэта трэба шукаць. У супрацоўніцтве гэты інстытут можа працаваць у супрацоўніцтве з тымі арганізацыямі, якія ёсць, у ліку з спецдакладчыкамі, напрыклад, і з іншымі інстытутамі. Мы спадзяемся, што Еўрапейская асацыяцыя амбудсменаў таксама будзе вітаць са стварэння такога інстытута дэмакратычнымі сіламі. Часам мы ствараем протадзяржаўныя інстытуты менавіта таму, што дзяржава не забяспечвае, як сказаў Валер Мацкевіч, не забяспечвае выкананне правоў грамадзян Беларусі. Чаму упаўнаважаны па правах грамадзян Беларусі мы тут вымушаны былі абмежаваць трошкі сферу дзейнасці, таму што грамадзян Беларусі трэба абараняць як у краіне, так і за мяжой.
А за мяжой мы можем абараняць не проста правы чалавека, а менавіта правы грамадзян Рэспублікі Беларусь, якія маюць праблемы з легалізацыяй, з атрыманнем дакументаў, з банкаўскімі рахункамі і з дыскрымінацыяй часам, на жаль, такія факты ёсць. І вось менавіта фокус на правах грамадзян Беларусі мы вырашылі, што такі інстытут павінен мець. У вас ёсць гэты дакумент, вы можете задаваць пытанні, я спрабую адказаць. У нас розныя юрысты працавалі ў гэтай групе, магчыма, яны б лепш за мяне адказалі, але тут я паспрабую на ўсе пытанні, якія вы можете задаць, захочаце задаць, даць адказы. Дзякуй за ўвагу. Калі ёсць пытанні, буду рады адказаць. Дякую вялікі, спадар Александр, за прэзентацыю. У нас ёсць першая рука. Лізавета Пракопчык, Валодзіва наступ, калі ласка. Так, я хацела яшчэ запытацца ў Стасі, напэўна, ці магу я адзін за адным задаваць пытанні, таму што мне іх пэўны шэраг. Давайте паглядзім на наяўнасць іншых рук, і Добра. пакуль няма, то задавайце, калі ласка. Добра, тады першае пытанне, чыя гэта прапанова, адкуль узялося гэта, увогуле гэтая прапанова, таму што я прачытала гэты дакумент ужо некалькі разоў, у мяне ёсць пэўная занепакоенасць наконт таго, што ствараецца нейкі протаінстытут галоўны праваабарончы, і мне падаецца, што з гэтым звязана шмат рызыкаў. Я б хацела запытацца, ад каго пайшла ініцыятыва, з боку офіса АПК ці з боку праваабаронцаў. Дзякую. Раскажу гісторыю. Я якраз быў у той момант прысутны, калі гэта ініцыятыва была агучана. Гэта быў Брюссель, і было правядзенне беларускіх дзён у Брюсселі, беларускі тыдзень у Брюсселі быў, і абмяркоўваліся законапраекты для новай Беларусі, якія маглі б забяспечыць пераход Беларусі да устойлівай дэмакратыі. І вось там беларусы з розных краін, я нават не магу сказаць колькі, але адзін за адным казалі: вось вы тут расказваеце пра інстытуты для новай Беларусі, а нам трэба ўжо зараз абараняць правы беларусаў, таму што яны маюць вялікія праблемы ў самых розных краінах, нават самых дэмакратычных. І мы тады параіліся, там некаторыя былі з кадравага рэзерву, маладыя людзі, я іх не ведаў раней, і яны выступілі з такой ініцыятывай, што нам патрэбны такі інстытут не ў далёкай перспектыве, а зараз. І мы тады пачалі абмяркоўваць, а як жа зрабіць, зразумеўшы, што сапраўды такія магчымасці могуць быць дадзеныя гэтым інстытутам большыя, чым яны зараз ёсць. Гэта не была ініцыятыва праваабаронцаў, аднак у нас была дыскусія з праваабарончымі арганізацыямі, яны прынялі ўдзел у абмеркаванні, і з крытыкай выступалі, і з прапановамі. Так што думаю, што не трэба і не варта падмяняць праваабарончыя арганізацыі, трэба даць ім большыя магчымасці, таму што праваабарончыя арганізацыі могуць выкарыстоўваць свае магчымасці, і мы бачым, што ў розных краінах можна беларусам звярнуцца ў розныя арганізацыі. Аднак, калі мы будзем такі інстытут ствараць, то гэта можа даць магчымасць працаваць праз сетку амбудсменаў розных краін і рабіць гэта больш эфектыўна. Можна я працягну, Стася? Давай яшчэ адно пытанне, у нас яшчэ 3 рукі. Я проста аб'яднаю туды. Я проста адразу выкажу свае астатнія занепакоенасці. У тым ліку, па-першае, мне падалося, што гэты дакумент напісаны пад некага канкрэтнага, і гэта мне падалося з адной дакладнай рэчы, якую першы раз я бачу, каб была прапісана ў якіх-то не было дакументах дэмакратычных сілаў. Гэта грамадзянства. Там напісана дакладна, што можа быць асоба не беларускага грамадзянства.
Гэта першае пытанне, як бы, ці ёсць ужо нейкая кандыдатура, раз пад яе пішацца такі радок. І яшчэ адна занепакоенасць ўсё ж такі як бы дадаўлю тут, што ўсё ж такі той як бы шэраг паўнамоцтваў, які даецца гэтаму прадстаўніку, гэта ўсё ж такі даволі шырокі шэраг паўнамоцтваў. І мне падаецца, што гэта ўсё ж такі будзе замінаць іншым праваабарончым арганізацыям працаваць у тым ліку з міжнароднымі арганізацыямі і у тым ліку прасоўваць нейкую сваю павестку, таму што, наколькі я ведаю, у некаторых праваабарончых арганізацый яна, напрыклад, даволі моцна адрозніваецца той, якая ёсць зараз у АПК ці у офіса Святланы Ціханаўскай. І мне б не хацелася, каб такая структура ўсё ж замінала. І калі ўсё ж такі гэтая структура робіцца, гэта структурная адзінка робіцца пад некага канкрэтнага, то, напэўна, найпрасцей проста яе наняць гэтага чалавека на працу ў офіс ці ў ОПК як дарадцу ці яшчэ каго, але не ствараць нейкую новую структуру, тым ліку праз тое, што ў праваабарончага сектару, як у ўсяго да сектару, зараз вялікія праблемы з фінансаваннем. І я думаю, што як бы стварэнне новай структуры, прычым на роўным месцы, як бы колькасць грошаў не павялічыць. Давайте я пракаментую. Мы, калі гэта абмяркоўвалі і даволі працяглы час, мелі на ўвазе, што могуць быць канфлікты, звязаныя з грашыма. Таму што мы ведаем такую практыку, калі у людзей у галаве грошы, найперш, а пасля справа, на жаль. І таму думалі, што могуць быць спрэчкі ў праваабарончым асяроддзі, але мы не мелі спачатку ніякіх уяўленняў, што гэта можа быць за чалавек. І таму проста вырашылі, што, магчыма, трэба прадугледзець, што аўтарытэтны міжнародны дзеяч ці дзеячка могуць быць такой асобай, калі гэты чалавек займаецца Беларусю, правамі грамадзян Беларусі і можа быць эфектыўнай. Мы не хацелі нікаго падмяняць, бачылі, што недастаткова магчымасцяў для абароны правоў грамадзян Беларусі. І таму такую магчымасць прадугледзелі і нават абмяркоўвалі, што было б магчыма добра, каб не спрачаліся нашы юрысты, праваабаронцы, хто з іх і так далей. І наконт офіса і кабінета вы мяне прабачце, можа быць, вы чыталі гэта палажэнне, можа быць, не. Але гэта павінен быць незалежны інстытут, бо это інакш ніхто не прызнае, і ён не будзе нармальна працаваць, калі ён будзе падпарадкавацца офісу ці кабінету. Такая практыка ва ўсіх прадстаўнікоў і амбудсменаў, якія абараняюць правы чалавека. У дадатак, а не замены. Што да фінансавання, так, ёсць і будуць праблемы, аднак вось такія інстытуты паводле рашэнняў міжнародных арганізацый могуць мець падтрымку. І тут трэба будзе шукаць. Што да кандыдатуры, я думаю, што гэта будзе наступны крок. Я думаю, што правільна, што быў абвешчаны конкурс, былі пададзены заявкі, і тады можна будзе разглядаць кандыдатуру. Я думаю, што пытанне грошай не павінна спыняць праваабарончую дзейнасць, не павінна ствараць канфлікты. Бо найперш мы павінны думаць пра беларускіх грамадзян, а не пра грошы. Дякую за адказ, Петр Олександр. Наступна рука у Алани Гербімарія. Молодівий наступ, Крилевська. Вітаю усіх, дякую за прэзентацыю Валеру і Александру. У меня такія пытанні. Наконт юрыдычных магчымасцяў, якія былі агучаныя спадарам Александрам, якія можа выкарыстоўваць омбудсмен у адрозненне ад праваабарончых арганізацый. Ці можа спадар Александр падрабязней распавесці, што за юрыдычныя магчымасці, якімі можа скарыстацца омбудсмен
як індывідуальная асоба і ў межах еўрапейскіх арганізацый, якія не можа скарыстаць, допустим, праваабарончая арганізацыя, што гэта за магчымасці, не ведаю, з магчымасці лабіравання правоў чалавека і гэтак далей. Другое пытанне, оно блізкае, таму я, может быть, его таксама агучу. Таксама не зусім зараз зразумела, я прачытала дакумент, таксама падкрэслю, як і Ліза, некалькі разоў, не зусім зразумела, чым дзейнасць упаўнаважанага па правах грамадзян, амбудсмена адрозніваецца ад дзейнасці на дадзены момант спецдакладчыка ААН па Беларусі. Таму што, наколькі мне вядома, спецдакладчык па Беларусі таксама адказвае за маніторынг сітуацыі з парушэннем правоў чалавека ў Беларусі, робіць даклады ў Раду ААН, Генасамблею, збірае інфармацыю ад міжнародных арганізацый, ад беларускай грамадзянскай супольнасці, ад нашых праваабаронцаў, актывістаў, НДА, журналістаў і гэтак далей. У тым ліку можна кіроўваць рэкамендацыі беларускім уладам і адказваць на запыты грамадзян таксама рэкамендацыйнага характару адказам могуць несці. Наколькі я бачу, плюс-мінус на 95% тыя ж абавязкі прыпісаны ў упаўнаважанага па правах грамадзян, плюс до того, что это может быть не человек с грамадзянством Беларуси, а, допустим, замежны человек с іншым грамадзянством, адабраны камісіяй. Таксама ўзнікаюць пытанні, навошта нам яшчэ одна пазіцыя з такімі же паўнамоцтвамі і з такой же дзейнасцю, якую мы будзем просто так ствараць. Может быть, спадар Александр может адказаць пра першае пытанне, пра праваабарончыя арганізацыі, адрозненне юрыдычных магчымасцяў і адрозненне упаўнаважанага ад спецдакладчыка на дадзены момант. Дзякую. Гэта не канец пытанняў, але пакуль што так. Дякую, Алана. Это вельмі важное пытанне, вельмі важно праясніць. Так, у нас гэта было ў фокусе абмеркаванняў, і былі і спрэчкі, і вось такія думкі выказваліся. У чым розніца? Па-першае, праваабарончыя арганізацыі маюць свой фокус, які скіраваны на дапамогу грамадзянам Беларусі, і ў іх ёсць свае інструменты. Аднак розніца ў тым, што каб у розных краінах не ствараліся амбудсмены, гэта значыць, што было б дастаткова праваабарончых арганізацый. Амбудсмены працуюць так, што яны кантактуюць не толькі з грамадзянамі, не толькі апелююць да дзяржаўных органаў, але і маюць пэўныя паўнамоцтвы. І ў нас ёсць план, і гэты план не беспадстаўны, таму што гэта ўжо абмяркоўвалася у прыватнасці ў Радзе Еўропы, і з людзьмі, якія там адказваюць за абарону правоў чалавека, што гэта могуць быць дадатковыя паўнамоцтвы, якія зробяць больш моцным голас пры зваротах па правах беларусаў да іншых краін. І такім чынам, калі будзе атрыманы статус у Еўрапейскай асацыяцыі амбудсменаў, гэта будзе новая магчымасць, якой зараз няма. І таму я б сказаў, сфера адказнасці хутчэй, чым паўнамоцтвы, таму што паўнамоцтва трэба заваёўваць, будзе гэтаму упаўнаважанаму па правах грамадзян Беларусі, каб яны выкарыстоўваліся і былі эфектыўнымі. Гэта не будзе падмяняць, наадварот, разам з праваабарончымі арганізацыямі, бо толькі разам можна дасягаць эфекту, і мы проста будзем мець больш магчымасцяў. Вы проста можете паглядзець, што яны не перакрываюць там адно аднаго. То да спецдакладчыка. Я асабіста вельмі добра ведаю Нілса Мужнікса, які зараз з'яўляецца спецдакладчыкам ААН. Вось тут ёсць свая спецыфіка. Ён па сваім мандаце можа супрацоўнічаць з самі рознымі арганізацыямі, але і з уладай, і кантактаваць з прадстаўнікамі дзяржаўных органаў Рэспублікі Беларусь, і ён не можа ўмешвацца, ён не можа в кожнай справе звяртацца, каб штосьці было выпраўлена. Ён проста збірае інфармацыю, дае рэкамендацыі і справаздачыцца перад ААН. Такім чынам, ён нават за ўпаўнаважаным па правах чалавека не можа
супрацоўнічаць у тым сэнсе, што у іх розныя мандаты і розная прырода. Спецдакладчык збірае інфармацыю, дае рэкамендацыі, а упаўнаважаны па правах чалавека па кожным звароце можа і будзе умешвацца ў справу і звяртацца да тых інстытуцый, якія могуць выправіць становішча, якія могуць у гэтым канкрэтным кейсе прыняць рашэнні, каб гэтыя правы чалавека забяспечыць, каб грамадзяне Беларусі адчулі, што іх абараняюць. Вось тут даволі істотная розніца, і я думаю, што відавочна, што гэтыя людзі могуць працаваць на адно і тое ж, але мандат у іх абсалютна розны. Господар Александр, наколькі я бачу в положении, просто написано, что... У нас есть человеки перед тобой. Ну, это просто удокладнение на коментар Александра. Написано в положении, что разглядае скаргі упаўнаважаных па правах грамадзян і можа па выніку гэтага разгляду выносіць рашэнне рэкамендацыйнага характару. Да, ён можа звяртацца як спецдакладчык да розных дзяржаўных органаў і рэкамендаваць штосьці змяніць, палепшыць выкананне правоў беларусаў, але уплываць на рашэнне дзяржаўных беларускіх органаў, якія так сказать, под патронажам режиму ён не можа ніякім чынам. Орган, інстытут упаўнаважанага грамадзян прав чалавека не можа уплываць на режим Лукашенко. То бок это дзіўна лічыць, што мы будзем звяртацца, то бок упаўнаважаны будзе звяртацца да нейкіх органаў і спрабаваць вырашыць праблемы беларусаў унутры краіны, і его рекомендации будут носить не рекомендационный характер, а смогут вырашить проблему. По-моему, положение, то, что написано в положении про рекомендационный характер, и то, что вы сказали, троху не соотносится. Я могу сказать, что рекомендационный характер для беларускіх уладаў, канешне, не аўтарытэт, і гэты орган, хутчэй за ўсё, можа быць прызнаны экстрэмісцкім і так далей. Але для дэмакратычных краінаў рэкамендацыі ўпаўнаважанага па правах Беларусі, мы спадзяемся, можа мець сэнс і можа мець уплыў. То да разгляду скаргаў, то вось якраз спецдакладчык не разглядае скаргі, і тут вялікая розніца. Дякую вялікі за адказ. Наступная рука у Ольги Карпушонок, фракция «Хопить бояться». Добрый день всем. По сути, мои вопросы уже задали Алана и Элиза. Я, в принципе, согласна с их позицией, что если толковать подробно все эти полномочия, которые прописаны в положении, то, по сути, это правозащитник. То есть каких-то дополнительных полномочий у них нет. И в этой связи у меня такой вопрос. Не рассматривали ли вы вариант, с учетом того, что одно из статутных направлений деятельности Координационной Рады, в том числе защита прав белорусов за рубежом и в Беларуси, просто избрать специального представителя по правам человека, который тоже может быть не делегатом? Да, интересный вопрос. Мы рассматривали такой вариант. Однако руководящие рекомендации международных организаций как раз состоят в том, что это как можно более независимый должен быть орган. То есть он не должен подчиняться какому-то институту. И, например, если в Польше или в других странах такой человек мог бы подчиняться какому институту, он бы был менее эффективен. И к нему бы меньше прислушивались, и был бы меньше авторитет. Поэтому, если, например, Координационный совет будет причастен к основанию такого института, и перед Координационным советом, по нашему мнению, такой человек должен отчитываться ежегодно, это не значит, что это должен быть орган только Координационного совета. В этом смысле мы хотели бы обеспечить соответствие международным рекомендациям и международному опыту
Именно поэтому Координационный совет, мы обращаемся в Координационный совет для того, чтобы это решение было принято, но после этого этот орган был бы независимым. Что касается вашего утверждения, что это правозащита и нет никаких новых полномочий, я не знаю, сколько раз я должен повторить, то это дополнительное полномочие, потому что правозащитники не имеют статуса в ассоциациях омбудсменов. А этот статус у уполномоченного по правам человека Беларуси мы хотели бы, чтобы был. У нас уже были консультации с некоторыми омбудсменами, например, при мне консультировались с представительницей омбудсмена Молдовы, и я знаю, что они готовы рассматривать вопрос о том, чтобы уполномоченный по правам граждан Беларуси получил соответствующий статус, а значит новые возможности, которые дополнят то, что сейчас делают правозащитные организации. Хорошо, спасибо. Ответ понятен. У меня еще есть второй вопрос касательно квалификационным требованиям к такому кандидату. Насколько я помню, там нет ни требований ни к опыту, ни к образованию. И если это иностранный гражданин, ни к знанию русского языка. Вы не считаете, что нужно ввести какое-то требование к опыту? Например, 5 лет опыта правозащитной деятельности или 5 лет работы с юристом в сфере международного права? Ольга, дверь открыта. Вы почитаете документ. Там первое записано квалификационное требование. Это опыт в защите прав человека. Есть еще требования, глубокие знания в области международного права прав человека. Что касается языка, то я бы поддержал вашу идею и предлагаю об этом подумать, потому что, конечно, нужно, чтобы человек знал белорусский в идеале язык, но если не белорусский, то хотя бы русский. Ну и, кстати, я бы предложил, чтобы было записано, что английский язык обязателен, потому что все международные организации работают таким образом, что если человек не знает языка, у него как минимум 50% возможностей пропадает. Так что я бы посоветовал ваше предложение обсудить и включить в это положение. Я бы все-таки какой-то срок по опыту работы предусмотрела для того, чтобы у тех правозащитников, например, из весны там, или еще каких-то, было объективно больше шансов. Что вы имеете в виду? Чтобы могли претендовать на такую должность только люди, которые уже действительно имеют значительный опыт, а не, например, там пару месяцев поработали и... Я бы предложил тогда, там написано, я сейчас у меня перед глазами нет, но я бы предложил, может быть, конкретизировать тогда, что да. значительно, да, потому что это правда. Человек без опыта на этой должности просто не справится. Дякую вялікі за адказ. Наступная рука ў спадара Александра Клачко. Вітаю усіх. У мяне самае галоўнае пытанне, якое я хочу зараз задаць, гэта тое, што мы зараз спрабуем стварыць прэцэдэнт, калі мы аддаем замежніку, грамадзяніну замежнаму права прадстаўляць інтарэсы беларусаў. Вось. Я лічу, гэта вельмі неабдуманы прэцэдэнт. З той інфармацыі, якую я пачуў публічна, я не пачуў абгрунтавання такой неабходнасці. Лагічна я магу дадумаць, што, безумоўна, ўжо ёсць нейкі патэнцыйны кандыдат, які падходзіць пад гэты параметр, але не буду дадумваць. Таму мне хочацца пачуць абгрунтаванне і якім чынам замежны грамадзянін можа дасканала ведаць патрэбы беларусаў, праблемы беларусаў, разумець іх, глыбока разумець, і, безумоўна, правільна іх адстойваць.
А наконт мовы, што прагучала, то прадстаўніку беларусаў трэба ведаць не расійскую мову ў першую чаргу, а беларускую мову. Гаспадар Александр Добравольскі правільна гэты момант акцэнтаваў. Дзякуй. Дякую, Александр. Я хочу подкрэсліць, что у палажэнні ёсць просто магчымасць, что это можа быць замежны грамадзянін, а не абавязак, что это абавязкова павінен быць замежны грамадзянін. Абгрунтаванне такое, что калі мы хочам арганізаваць працу по эфектыўнай абароне правоў грамадзян Беларусі, то тут у гэта чалавека, якога урэшце Координаційная рада і будзе, за якога Координаційная рада, я думаю, што і будзе галасаваць і выбіраць, павінна быць такая магчымасць эфектыўна арганізаваць абарону правоў грамадзян Беларусі. В першую чаргу, я думаю, што гэта будуць беларусы за мяжой, таму што менавіта тут больш магчымасцяў, і тут ёсць велізарныя праблемы. Аднак, я думаю, што калі мы пагаворым пра патрабаванні, што чалавек павінен ведаць, што такое Беларусь, павінен мець разуменне, які рэжым у Беларусі, якая сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі, хто і як там можа дапамагчы абараняць правы чалавека Беларусі. Гэта ўсё пры разглядзе, я думаю, павінна быць улічана, і вы павінны гэта ўлічваць. Што да моваў, то дакладна. Я думаю, што ў ідэале, канешне, гэта павінна была быць беларуская мова. Я сёння павіншаваў з дням народзіны Стэфана Эріксона, які з'яўляецца прыкладам замежнага грамадзяніна, які ведае беларускую мову амаль што дасканала. І вось, на жаль, такіх прыкладаў у нас не шмат, але найперш усё ж павінна быць не асоба у фокусе, а магчымасці абараняць правы беларусаў. Без ведання той мовы, якой гавораць беларусы, канешне, гэта немагчыма. Дякую, вялікі, Александр. Наступнае пытанне у Лізы Пракопчык, калі ласка. Мне ж нават хутчэй не пытанне, каментар. Па-першае, пра незалежнасць гэтага чалавека. Добра прапісана гэтая камісія у стварэнне гэтай камісіі у палажэнні. Першае, што кідаецца ў вочы, гэта, канешне, 2 прадстаўнікі ад Координаційнай рады і столькі ж прадстаўнікоў ДПК, калі ў Координаційнай радзе 80 чалавек, і нават тут прысутных 25, як мінімум. А колькасць прадстаўнікоў тая самая. Окей, зразумелі, такі ў нас курс валют, так, у беларускіх дэмакратычных сілах. Але там не знайшлося нават месца для знешняй нейкай экспертызы агулам. То бок у гэтую камісію не будзе далучаны прадстаўнікі праваабарончых арганізацыяў ці іншыя прадстаўнікі, не ведаю, хоць нейкія знешнія эксперты. Агулам атрымліваецца, што гэта па сутнасці толькі палітычны орган, які ствараецца АПК і офісам Святланы Ціхановскай ад імя пры ўдзеле Святланы Ціхановскай. Мы разумеем, хто будзе ў гэтай камісіі ад КР. Гэта нехта, хто з кааліцыі большасці так званай, таму што людзі прыйдуць, а гэта тыя самыя людзі, якія працуюць у ОПК і офісе Святланы Ціхановскай. І агулам мяне проста, я не бачу тут ніякай патэнцыйнай нават незалежнасці для такога чалавека. Па-другое, наконт абароны правоў якіх то было бы чалавека, не чалавека, правы чалавека абараняць, я думаю, такі чалавек наўрад ці зможа, які статус ён не меў, так, там усе дзяржавы маюць свае праблемы і маюць свае парушэнні правоў чалавека. Я думаю, што прадстаўнікі омбудсмена ў тых краінах, дзе зараз знаходзяцца беларусы, калі гэта там еўрапейскія асабліва краіны, змогуць адстойваць
гэтае парушэнне правоў чалавека у незалежнасці ад таго, беларус гэта ці паляк, ці украінец, ці індус, не ведаю. І я думаю, што як бы ўсё ж такі такая структура, такая адзінка будзе замінаць працаваць іншым праваабарончым арганізацыям. Ну і як бы калі да Святланы Ціханаўскай, так, да чалавека з якім-ніякім медыярэсурсам, з якім-ніякім палітычным рэсурсам не прыслухоўваецца ў пытанні як бы беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, то чаму мусяць як бы прыслухоўвацца да гэтага чалавека? Я думаю, што ніякі статус тут як бы нічога не вырашыць. Тут было некалькі сцвярджэнняў, якія хацеў пракаментаваць. Першае, наконт таго, хто будзе ўваходзіць у гэтую камісію ад Коордынацыйнай рады. Я б вельмі рэкамендаваў, каб там былі не толькі прадстаўнікі большасці, каб там абавязкова быў прадстаўнік ці прадстаўніца, якія не з'яўляюцца чальцамі кааліцыі большасці, таму што гэта павінна быць супольная праца, супольная справа. Наконт прадстаўнікоў праваабарончых арганізацый у нас былі юрысты, якія у групе, якія працавалі над гэтым і кансультаваліся з праваабарончымі арганізацыямі. Такое было рашэнне, такая прапанова, але я думаю, што ніхто не супраць быў бы. Я думаю, што вам трэба пра гэта падумаць, каб калі прадстаўнікі праваабарончых арганізацый хацелі б удзельнічаць у вызначэнні такой кандыдатуры, каб яны мелі такую магчымасць. Мне здаецца, што тут перашкодаў няма. Проста было такое рашэнне, што вось такія палітычныя органы і засновваюць гэты інстытут, таму што праваабарончыя арганізацыі звычайна не хочуць прымаць палітычных рашэнняў. Тым не менш, які механізм кансультацый ці нават удзелу праваабарончых арганізацый у гэтай камісіі не выклікае ніякіх супярэчнасцяў у тых людзей, якія распрацоўвалі гэтую прапанову. Ну і наконт таго, што будзе замінаць, я думаю, нам часам замінае не тое, што хтосьці перахоплівае чыйсьці функцыі, але нейкая рэўнасць. Вось мне здаецца, мы павінны яе пакінуць у баку, таму што наш фокус не ў тым, каб задаволіць чыйсьці амбіцыі ці яшчэ нейкія улічваць інтарэсы адно аднаго, а фокус у тым, каб ўсё ж больш магчымасцяў было для беларусаў. Што да таго, што не будзе ніхто прыслухоўвацца, ведаеце, шмат хто зараз займаецца і праваабарончай арганізацыі абаронай правоў беларусаў, і Ціханаўская, і кабінет, і шмат хто, але гэта не з'яўляецца асноўным фокусам. Вось тое, што быў бы інстытут асноўным фокусам, якога былі б правы беларусаў, грамадзян Беларусі, гэта павысіла проста эфектыўнасць. Можна выкарыстоўваць гэтаму чалавеку і магчымасці лідараў палітычных, але звяртацца да амбудсменаў розных краін было б значна прасцей і больш эфектыўна, таму што інакш это будзе эпізадычна, час ад часу, а тут трэба пастаянна. Дзякуй вялікі. Так, у нас працягваюцца пытанні ад адной фракцыі, гэта, шчыра кажучы, мабыць, трошкі перабольшвае наш фармат, але давайте ўжо тады ўсе пытанні зададзім, якія ёсць да праекта, каб пасля перайсці да калькавання і фіналізацыі. Алана, калі ласка. Ну, я хочу адказаць Стасі таксама, мне здаецца, гэта нармальна, раз у іншай фракцыі няма пытанняў, ну, значыць, мне здаецца, мы маем паўнае права выказвацца і здаваць гэтыя пытанні. Я хочу, напэўна, сказаць каментар таксама, не пытанне. Ну, на самой справе чуць тое, што я чую тут, напэўна, расчаравальна троху, таму што ёсць такая ўжо стомленасць ад стварэння адных і тых жа інстытуцый, просто дзеля таго, каб яны былі, дзеля таго, каб разгрузіць у тым ліку некаторых людзей на пасадах. І
спробы заўпэўніць беларусаў, што іх праблемы будуць вырашаныя, а потым мы просто сутыкаемся з рэчаіснасцю, калі гэтыя праблемы не вырашаюцца, але ў нас ёсць дадатковыя новыя інстытуцыі, дадатковыя новыя пасады, на якіх трэба шукаць фінансаванне, на якіх трэба шукаць таксама медыйны рэсурс і гэтак далей. Таму, напэўна, я толькі за стварэнне інстытута амбудсмена в Беларусі, у будучай Беларусі і у тым ліку падрыхтоўкі нават зараз да гэтага, калі яна патрэбна для распрацоўкі будучых дакументаў неабходных для гэтага. Але я не бачу зараз патэнцыйнага уплыву гэтага чалавека, у тым ліку, калі гэты чалавек будзе не з беларускага паходжання, так сказаць, на вырашэнне праблемы ў Беларусі. Потому что самое важное, на что мы зараз не можем паўплываць, мне здаецца, гэта на праблемы беларусаў унутры Беларусі. І каго мы губляем першасна, гэта беларусы унутры Беларусі. Як толькі прызнаюць упаўнаважанага па правах грамадзян экстрэмісткай, не ведаю, хто гэта будзе, а інстытут экстрэмісцкім, адразу звароты знутры Украіны, знутры краіны, я маю на ўвазе Беларусі, яны скончацца, калі яны ўвогуле пачнуцца. Таму што гэта небяспечна, таму што небяспечна звяртацца да кагосьці, у тым ліку з рэгаліямі вырашэнні парушэнняў правоў чалавека. Таму, напэўна, мяне пужае, што мы зноў ствараем штосьці з тымі ж абавязкамі, я не пагаджуся тут з Александром, які прапісаны ў спецдакладчыка, акрамя толькі разгляду скарг. Но ў чым сэнс дадатковы разгляду скарг, калі сапраўды беларусы не будуць звяртацца туды, як не звяртаюцца, допустим, вельмі рэдка звяртаюцца, наколькі мне вядома, да той жа каардынацыйнай рады, хаця калі былі выбары, мы заклікалі беларусаў, што мы гатовы і каб яны звярталіся. Таму мне здаецца, што гэта все-таки пустое, але вырашаць будзе галасаванне. І тут я падтрымаю Лізу, што два члена в конкурснай камісіі з боку каардынацыйнай рады гэта мала. Гэта мала проста таму, што прадстаўлены 3 палітычных органа, і гэта несуразмерна колькасці людзей, якія прадстаўляюць гэты орган. Аб'яднаны пераходны кабінет 6 чалавек, ад іх 2 чалавека ідзе в конкурсную камісію, ад каардынацыйнай рады 80 чалавек, і ад іх ідзе 2 чалавека. Таму мне таксама гэта незразумела. І яшчэ адзін каментар. Я лічу, што без праваабарончай супольнасці, яшчэ при тым, што Александр сказал, што была крытыка ад праваабарончай супольнасці, з якой камунікавала камісія, якая стварала гэты дакумент, нельга ствараць гэтую конкурсную камісію, павінны быць ці знешнія назіральнікі над дзеяннем гэтай конкурснай камісіі з боку самых вялікіх, як мінімум, праваабарончых арганізацый, гэта Беларускі сельскасельскі камітэт і Весна, максімум увогуле праваабарончай супольнасці. Іншы варыянт таксама далучэння прадстаўнікоў праваабарончых арганізацый да конкурснай камісіі, каб яны таксама маглі выказваць сваё меркаванне і абраць чалавека, які яны вылічаць прафесійным і які зможа гэтыя паўнамоцтвы выконваць. Таму не думаю, што мы можам выкрэсліваць праваабарончую супольнасць, і не раю гэта рабіць, таму што я таксама ўжо чула крытыкі, шмат крытыкі і страху, і адсутнасць фінансавання таксама толькі падкрэслівае неабходнасць кансультавацца, і справа не ў рэўнасці, а справа ў адэкватнасці і працы на эфектыўнасць, а не для вырашэння чыхсьці амбіцый ці пашырэння на еўрапейскую суполку амбудсменаў. Я все, дзякую. Дзякуй за Я меркаванне. хочу просто прокоментовать одно сцвярджэнне. Прымаю ўсё, што кажа Алана, мне здаецца, гэта варта абмеркавання наконт таго, што я вельмі дасведчаны палітык і ведаю рытарычныя прыёмы. Я іх выкрываю часам. І зараз скажу, што так праваабарончыя арганізацыі крытыкавалі і рабілі прапановы. Вось давайте толькі не выкарыстоўваць, таму што рытарычныя прыёмы не заўсёды сумленныя, так? Яны крытыкавалі і давалі прапановы. Шмат такія прапановы і крытыка ўлічаныя. Так што вось гэта не трэба выкарыстоўваць у такім стылі. Усё астатняе трэба абмяркоўваць. Я думаю, што, магчыма, гэта колькасць людзей можа быць павялічана. Ніхто не... З нашага боку, па меншай меры, ніхто не будзе выступаць супраць, это ўжо вам вырашаць. Дзякуй вялікі.
Ліза, мабуть, пропустимо так само людей з інших фракцій так само. Не ведаю, хто падпісаны Александра ў зуме, калі ласка, у вас рука. Александра, мабыць, прывітанне, Александра Мамаева, міжнародная камісія. Мяне крышку дзівіць гэтае зараз абмеркаванне, такое вельмі песімістычнае і ну, такое зневажальнае крышку. Я проста як чалавек, які там уже 5 год у народных амбасадах, і вось там апошнія там паўгады актыўна стараюся працаваць па абароне правоў беларусаў за мяжой, разумею, наколькі нам не хапае чалавека, які, па-першае, быў бы пагружаны цалкам усе гэтыя праблемы, ведаў гэтую сітуацыю і разумеў, як працуюць адвакацыйныя механізмы ў Еўропе. Па ўсёй павазе да нашых праваабарончых арганізацый, але не заўсёды хапае досведу разумець, якая арганізацыя чым займаецца, якія наогул ёсць інструменты, для каго, з якімі пытаннямі можна звяртацца, якія пытанні у кампетэнцыі якога органа будуць. І калі з'явіцца такі чалавек, з якім можна кансультавацца, з якім можна планаваць агульная адвакацыйная кампанія, то гэта для нас сапраўды было б вельмі карысна. Я, напрыклад, разумею, што там народныя амбасады таксама ўжо гатовыя кансультавацца там з гэтым чалавекам і працаваць далей. Наконт таго, што гэты чалавек можа не быць беларусам. На жаль, беларусаў мы зараз не можам высоўваць на гэтую пасаду, таму што, напрыклад, першая кандыдатура гэта можа быць Алесь Беляцкі. Гэта будзе, ну, скажам так, крышачку дзіўна, калі ён не можа прымаць удзел. Да, таму калі зараз чалавек, які будзе канцэнтравацца ў большасці на праблемах беларусаў замежжа, можа быць замежнікам, я не бачу тут ніякай праблемы. І па-трэцяе, усе слушна казалі, што гэты чалавек наўрад ці зможа вырашыць праблемы Беларусі ў беларусаў за выключэннем адной мабільнасці. І вось гэта тое, што гэты чалавек можа рабіць, таму што гэта тое права беларусаў, якое вырашаецца не ў Беларусі і не залежыць. Хаця б дзеля гэтага можна ўжо было паспрабаваць з гэтым чалавекам працаваць. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі гэты інстытут будзе заснаваны і што мы будзем выкарыстоўваць яго менавіта як інстытут і як інструмент для адвакатавання і абароны правоў беларусаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Александра. Марыя Ефімова, калі ласка. Гуку нема? Так, чутно? Так. Так. Наконт таго, што чалавек іншай нацыянальнасці, я як чалавек з Амерыкі паўсюль бачу дыскрымінацыю. І я не бачу, чаму чалавек, які мае досвед у гэтым пытанні, які з'яўляецца экспертам, менавіта павінен быць беларусам. Гэта па-першае. Па-другое, я проста не магу назіраць на тым, як праваабаронцы, як я разумею, адны тых, хто зараз выступаў, самі сабе зарываюць новую магчымасць. Таму што арганізацый праваабарончых шмат, як я разумею, прадстаўнік павінен быць адзін. І вось гэта рэўнасць мне незразумелая. І я цалкам згодна з Александрай, якая агучыла пра кампетэнтнасць і гэтак далей. Што яшчэ? Я чую фінансаванне. Давайте сканцэнтруемся на галоўнай праблеме спачатку, а потым будзем шукаць фінансаванне і вырашаць гэтую праблему. Таму што я чалавек звонку адразу бачу, што, каму і аб чым баліць спачатку. І, можа, мне трохі здзіўляе, што людзі не ведаюць, чым адрозніваецца спецдакладчык і ад амбудсмена. Гэта, ну, першае, чым яны адрозніваюцца, што спецдакладчык прызначаецца Радай ААН, а амбудсмен прызначаецца парламентам. Парламент у нас з'яўляецца координацыйная рада зараз. То бок координацыйная рада прызначае гэтага амбудсмена, свайго прадстаўніка, які займаецца абаронай правоў чалавека. То бок тут ніякіх супярэчнасцей я ўвогуле не бачу. І, ну, спадарства, давайте разглядаць магчымасці, а не зарываць праект. Дзякуй.
Дякую вялікі, Марыя. Валер Маскевіч, калі ласка. Да, коллеги, вельмі разлічу, что интернет меня не подведзе. Ну, по-перше, Александр, дякую вам за цярплівасць, потому что от пытанняў плавно перайшлі до каментароў і крыху ўжо нават до таких ставлення пад сумнеў ваших словаў. Думаю, что мы такую практыку не мусім паўтараць. Я скажу зараз вельмі такое сваё індывідуальнае меркаванне. Тут узгадвалі некалькі разоў адносна грамадзянства, вось патэнцыйнай ці патэнцыйнага кандыдата на ролі ўпаўнаважанага. Я заходжу з таго, што спадарства, калі мы хочам атрымаць нейкую дадатковую вартасць і атрымаць новы якасны вынік, то, наверное, не вельмі эфектыўна паўтараць тое, што мы рабілі раней, ці выкарыстоўваць тыя падыходы, якія мы выкарыстоўвалі да гэтага. Мы ж хочам атрымаць пэўны новы якасны вынік, так? Таму я лічу, маё персанальнае меркаванне, я яго буду адвакатаваць, каб вельмі спадзяюся, што у нас будзе такі кандыдат ці кандыдатка, і гэта будзе чалавек, які мае вопыт працы у міжнародных адпаведных структураў, мае аўтарытэт, мае, калі хочаце, сацыяльны статус і будзе мець нашмат больш магчымасцяў дагрукацца да тых інстытуцыяў, да тых пасадоўцаў, перад якім ён ці яна будзе адвакатаваць аб абароне правоў беларусаў. І тут, хутчэй за ўсё ж такі я бачу, што гэта можа быць так сапраўды не грамадзянін Беларусі. Вось, і тут я бачу толькі плюсы. Шмат наших калег, беларусаў, выдатных, выбітных праваабаронцаў, прадстаўнікоў фондаў, якія добра і якасна робяць сваю справу, сваю працу ў межах сваіх кампетэнцый і паўнамоцтваў. Але гэтай кампетэнцыі Валер, на жаль, сувязь подводзіць. Валер зараз знаходзіцца ў Кіеве, таму такая сітуацыя з інтэрнэтам. Давайте тады працягнем пасля, магчыма, Валера будзе лепш з інтэрнэтам. Александр Кабанаў, фракцыя і зможа хутка. Вялікія. Чуеш нас? Перепрошаю, я спадзяюся, што было чутно. Яшчэ раз перепрошаю за якасць інтэрнэта. Не было чутно. Апошнюю хвіліну мы хіба не чулі, калі хочаш, можаш паўтарыць. Не хвіліну, так, секунд 15. Да, дзякую за разуменне. Просто резумуючи, скажу так. Я разлічваю, што у нас будзе кандыдатка ці кандыдат, і я буду нават адвакатаваць, калі гэта будзе вопытны чалавек з вопытам працы ў міжнародных структураў, і калі гэта будзе не грамадзянін, я ў гэтым бачу толькі ў плюсы дадзенай сітуацыі. Дзякуй. Дзякуй за каментар. Калі ласка, наступная рука ў спадара Александра Кабанова, блок «Воля». Добрый вечер всем. Я как раз бы и рассматривал вопрос, чтобы данная должность была как раз не гражданину Беларуси. Хотя вот мы с Александром Клочковым в одной фракции, но я отношусь немножечко по-другому к этому вопросу. Я сейчас объясню почему. Во-первых, все зависит от самого кандидата. То есть эта кандидатура должна быть очень авторитетна в международном сообществе. Я не знаю, возможно ли есть такая кого-то найти, именно такую кандидатуру, у которого есть какие-то личные связи с различными политическими деятелями, там, допустим, Евросоюза, Америки и так далее. На мой взгляд, это гораздо важнее, чем знание языка или принадлежность к какой-то национальности. Потому что тогда проще решать какие-то вопросы. Вот. Ну, правда, я не знаю, какой уровень должен быть человека и согласится ли он вообще на такую должность. Во-вторых, мне кажется, что избирая не белоруса, мы можем избежать... Ну, все прекрасно понимают, что у нас уже образовались такие группы по интересам, да, вот, то есть там
есть одни, есть другие, есть третьи, есть восьмые, как их называют там и бабариканцы, и тихановцы, и там, и, ну и так далее, да, вот, и для того, чтобы самим белорусам этот человек был авторитетен, он должен, белорусы должны понимать, неважно, где они находятся, в стране или за рубежом, они должны понимать, что этот человек не принадлежит, не относится к какой-либо из этих групп, вот, и он не их интересы представляет, а представляет именно интересы людей, которые к нему обращаются. Спасибо. Дякую великий за коментар. Ліза, калі ласка. Так, тут уже просто и со мной полемику уступаете, я уже хочу на ўсё адказаць. Па-першае, наконт абароны правоў, ну, пра это уже шмат сказалі, што як бы правы беларусаў шмат хто як бы абараняе, што ўнутры Беларусі, што за мяжой. Сітуацыя хутчэй за ўсё не зменіцца з наяўнасцю ці з адсутнасцю такога чалавека. Гэта не пра нейкі песімізм, гэта пра класічны рэалізм. Скажите мне хоть одну структуру, такую вось протанацыянальную, там у нас ёсць, не ведаю, Рада культуры, асацыяцыя бізнесаў, якая б добра працавала, і пра якую б людзі, якія працуюць у як бы гэтай сферы, сказалі хоць нешта б добрае. Я скажу шчыра, пра Раду культуры і пра асацыяцыю бізнеса ніводнага слова не чула добрага. Гэта як бы якраз такі такія структуры, якія створаны як бы над. Другі каментар. Я далёка ад праваабарончага сектару, і як бы мне, калі што, гэтыя грошы не жмуць карман агулам. Я іх не бачыла ніколі праваабарончых грошаў, таму як бы мяне наўпростава гэта пытанне не кранаецца. Але мне проста сапраўды як бы крыўдна за людзей, якія працуюць у гэтым сектары ўжо зараз, і мне падаецца, што шмат з іх працуюць эфектыўна. І ствараць як бы структуру і прыводзіць чалавека, які гэты грошы будзе проста адбіраць, які будзе проста як бы фіналізаваць, не ведаю, ці ствараць прэс-рэлізы, як там напісана, наконт працы іншых арганізацый, мне гэта не зусім здаецца зразумелым. Я б яшчэ дадала, што ў мяне асабіста няма ніякай перадузятасці перад людзьмі іншай нацыянальнасці. Я толькі адзначыла, што гэта проста дзіўны пункт, які навёў мяне на думку, што ёсць ужо пэўная кандыдатура, таму што раней такога пункту ў дакументах не было. Я яшчэ раз падкрэслю, што ва ўсіх гэтых пытаннях, пра якія толькі што сказала, я сыходжу сугуба са сваіх палітычных ідэалагічных поглядаў. Мне не падабаецца гульня ў протадзяржаўныя структуры. Мне не падабаецца, калі ствараюцца нейкія протадзяржаўныя пасады, якія будуць займацца як бы тым жа, чым займаецца грамадзянскі сектар, пры гэтым з'яўляючыся гэтым грамадзянскім сектарам і збіраючы грошы гэтага грамадзянскага сектара, але пры гэтым маючы нейкія паўнаводствы альбо статус нейкага дзяржаўнага служачага. Я разумею, навошта як бы гэта ўсё робіцца, але я проста лічу у карані гэта неправільным. Ліза, дзякую. Хочацца адразу спытаць, ці КР як проста дзяржаўная структура з пасадамі, аб'яднаючая людзей з грамадскага сектару, якія таксама займаюцца ў грамадскім сектары. Таксама ты лічыш такой непатрэбнай арганізацыяй, якая табе не падабаецца? Ну, добра. Я могу отказать, не трэба задаваць такія пытанні, ставіць мяне ў такое неёмкае палажэнне і не даць мне адказаць на гэта пытанне. Ну, па-першае, Координацыйная рада гэта як бы гарызантальная структура, не вертыкальная. Як бы протадзяржаўнасць, я маю на ўвазе як бы аўтакратычнага стілю кіравання. Так, я маю на гэта на ўвазе, што ў нас ёсць, не ведаю, АПК, ёсць міністры, у іх ёсць нейкія падраздзелы, і яны як бы наўпростава гэтым кіруюць, і гэта заўважна. Так, я лічу, што, напрыклад, Координацыйнай радзе не трэба было б браць грошы на яе існаванне, але гэта ўжо іншае пытанне, і я думаю, што мы засяродзімся на ім на іншай сустрэчы. Дзякую вялікі. Наступная рука у Вольгі Карпушона, калі ласка. После прослушивания выступлений всех участников европейского выбора у меня сложилось стойкое ощущение, что такой кандидат, а точнее кандидатка с гражданством не Беларуси уже определена. Поэтому я считаю, что крайне важно предусмотреть условия, которые будут обеспечивать возможность участия всех достойных кандидатов
и справедливый их отбор и выборы. Для этого, по моему мнению, нужно пересмотреть состав конкурсной комиссии, увеличить количество представителей от Координационной Рады и обязательно включить представителей правозащитного сообщества. Также, по моему мнению, я считаю, что все-таки должны быть предусмотрены конкретные квалификационные требования. И, по моему мнению, это 5 лет правозащитной деятельности, либо опыта работы в сфере международного права и наличие юридического образования. Я считаю, хотя бы эти условия обеспечат то, что придет действительно квалифицированный, опытный человек. У меня все. Дякую, вялікі, Ольга. Спадар Александр, ці вы хаце неяк закрыць гэтую дыскусію, пракаментаваць? Мікрафон толькі выключаны. Дзякуй за дыскусію. Я ўзгадаў парламенцкія дэбаты, сведкам якіх калісьці быў. Вось гэта цікава і вельмі важна, што ў такіх дыскусіях выяўляюцца не толькі палітычныя пазіцыі, але і праблемы, якія трэба вырашаць, і прапановы, якія можна скарыстаць. Таксама гэта ўсё было. Я думаю, што было б правільна, каб як мінімум юрыдычная камісія Координаційної Ради ось разглядела ўсе заўвагі, прапановы і крытыку. І тады было б правильно ўзважыць і прымаць рашэнне. Што да тых прапановаў, якія ёсць, я думаю, што шмат якія вартыя ўвагі, напрыклад, пра склад камісіі. Я яшчэ раз паўтараю, што прадстаўнікі тых фракцый, якія не з'яўляюцца, не лічаць сябе большасцю, не лічаць, можа быць, лічаць сябе апазіцыяй, абавязкова павінны быць прадстаўлены. Я, дарэчы, казаў гэта даўно, што і ў камісіях павінен быць прадстаўлены, і нават віцэ-спікер павінен быць, які прадстаўляў бы іх інтарэсы, але гэта ўжо іншае пытанне. Я проста ведаю, што энергію можна скіраваць на пазітыў ці на канфлікты. Вось часам ёсць уражанне, што беларусы могуць перасварыцца, калі гэта будзе беларус, але я веру, што могуць быць кандыдаты, і трэба зараз не зыходзіць з таго, што гэта пад якосці чалавека прыдумана. Гэта было прыдумана, калі яшчэ ніякіх кандыдатаў ніхто не называў. Гэта была ідэя, якую вырашылі падтрымаць, таму што сапраўды беларусы зараз маюць шэраг самых розных праблем. Я не ўзгадываў мабільнасць, але это таксама вялікая праблема. Я ведаю, што зараз шмат якія беларусы проста не могуць атрымаць візы, не могуць выехаць за межы сваёй краіны, і гэта таксама для іх вялікая праблема. Таму я б вітаў разгляд гэтага ў Координаційнай Радзе, гэтай прапановы, шукаў бы магчымасці для таго, каб усё ж фокусам былі беларусы, чые правы трэба больш эфектыўна абараняць. Думаў бы пра грошы, але не ў першую чаргу, таму што ўсё ж, калі мы пачынаем штосьці пашыраць сваю сферу дзейнасці, рабіць штосьці новае, калі мы будзем думаць пра грошы ў першую чаргу, тады ўсе тыя, хто гэтыя грошы атрымліваюць, скажуць: не, нам нічога новага не трэба, мы самі спраўляемся са сваім фінансаваннем, і нам яго не хапае. Усё ж давайте думаць пра гэта не ў першую чаргу. І я думаю, што было б важна, каб хтосьці з вас, ці тыя, хто маюць такія прапановы, ужо падумалі пра будучыя кандыдатуры, упэўнены, што гэта варта паглядзець. Можа быць, хтосьці з беларусаў, хтосьці з тых людзей, якія мае міжнародны досвед і думае пра Беларусь таксама. Не трэба закрываць магчымасці для таго, каб хтосьці удзельнічаў у камісіях, якая будзе вызначаць, і не трэба закрываць магчымасці для кандыдатаў, таму што нам трэба выбраць найлепшага кандыдата. Не ўпэўнены, што тут трэба пачытаць, дарэчы, чат. Вось уся мая палітычная дзейнасць пярэчыць таму,
сцвярджэнне, што хто плаціць, той заказвае музыку. Вось гэта чыстая неправда. Калі мы хочам так менавіта рабіць, то трэба, мусіць тады не палітыкай займацца. А вось тое, што беларусы зараз праяўляюць салідарнасць, то яны фінансуюць дапамогу палітвязням, гэта вельмі важна, і я думаю, што трэба гэтую культуру распаўсюджваць не толькі на дзейнасць, якая падтрымлівае ахвяр рэпрэсій, а таксама на дзейнасць, якая падтрымлівае, каб гэтых ахвяр было менш, не было наогул. Я быў бы шчаслівы, каб беларусы данацілі, і мы арганізавалі такую справу, каб на змены у Беларусі данацілі, каб гэтых рэпрэсій больш не было. Але гэта ўжо іншае пытанне. Тым не менш, я меркантыльным тут не быў. Думаў бы пра тое, як магчы. Дзякуй вялікі, спадар Александр. На гэтым мы будзем закрываць наша сённяшняе паседжанне, але я распавяду, якія будуць далейшыя крокі па палажэнні. Яшчэ цягам сутак мы збіраем каментары да гэтага дакумента, таму, калі ласка, тыя чальцы крацныя рады, якія хацелі б пакінуць свае каментары, але яшчэ гэтага не змаглі зрабіць, і маю вялікую просьбу прапанаваць менавіта альтэрнатыўныя фармулёўкі, а не проста жартарлівыя пытанні пакідаць, каб можна было варыянты адразу па тэксце разглядаць. І, карацей, каб былі нейкія сэнсавыя прапановы ў дакумент. І пасля гэтага палажэння вяртаецца ў незалежную групу на дапрацоўку, і пасля апрацоўкі каментароў палажэнне будзе выстаўлена на галасаванне. Таму будзе галасаванне КР. Калі галасаванне КР пройдзе пазітыўна для нашай фракцыі, палажэнне будзе прынятае, то мы далей ўжо будзем абмяркоўваць працэс падачы кандыдатураў на гэтую пасаду. Гэта па нашым меркаванні мусіць быць працэс, які будзе цягнуцца не менш за 2 тыдні. Але пакуль што пытанне у нас не стаіць аб кандыдатурах, а толькі аб самім палажэнні. Нагадваю, яно даступнае для ўсіх дэлегатаў у нашым закрытым канале. Дзякуй усім, хто быў з намі сёння. Жыве Беларусь. Добрага вам вечара. Жыве вечна. Дзякуй, калегі,